лаянка гэта той момант, калі мова перастае быць ветлівай і становіцца шчырай. Можаце зараз вось са мной так пафліртаваць? Шкараць мардалысая. Все ж таки у гэтыя складаныя часы быць гатовымі да сілавога сцэнару, да паўстання. Лишь не абавязкова ў гэтай моманты выкарыстоўваць мацюкі. А як без іх? За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю, спадзяюся, з мацюкамі нават. Мы сёння будзем з маёй госцяй. А гэта Маргарыта Прохарчык, блогерка, рэдактара Digital Media ЗІС Мінск Медыа, культуролог. Прывітанне. Прывітанне, ёсць такі момант, да. Культуролог таксама. Скажите мне, вот я нездарма ўсё ж таки уставіў такую фразу про мацюкі, лаянку і гэтак далей, і культуролог, але у той же час вы фактычна, самы вядомы медыйна чалавек, які так бы адмысловец, адмыслоўка, спецыялістка і той, хто вывучае беларускую лаянку. Здавалася б, культуролог і лаянка. Як вы дакаціліся до такого жыцця? Па-першае, гэта громко сказано, вывучае прям лаянку. Я працую з тым, што ўжо ёсць, са слоўнікамі. Я думаў, скажаце, я яе ствараю. Не, са слоўнікамі, з ужо навуковымі работамі, займаюся рэсёрчам в інтэрнетах, як гэта модна зараз казаць, і ўжо адаптую тэксты, тэрміны, каб данесці гэта для гледачоў такой сучаснай беларускай мовы, каб было зразумела, бо не заўсёды зразумела, што такое там скараць мардалысая альбо гіцаль, да, і трэба патлумачыць людзям, у якія моманты гэтыя словы можна выкарыстоўваць. Але што тычыцца культуры, то я лічу, што лаянка гэта частка культуры, бо не заўсёды культура, яна існуе ў тым выглядзе, якім мы привыклі яе бачыць, я маю на ўвазе там у інстытуцыях, у кніжках, на сцэне, у творах. Гэта тое, то бок ёсць рэчы з жыцця нашага, якія таксама, вось, гэта проста больш просты пласт культуры, але гэта таксама культура. То бок вот это вот рафінаванае тое, што мы чытаем у класікаў, у кнігах, там глядзім на сцэне тэатраў, там купалаўцаў, там ці яшчэ каго, ці слухаем Лявона Артуровича ў песнях, то гэта рафінаваная культура. А сапраўдная, глыбінная такая, гэта вот дзесьці там, дзе можна пачуць добрыя словы, мы, дарэчы, да іх звернемся, такія простыя народныя. Да не, я б гэта так не падзяляла, і класікі таксама выкарыстоўваюць лаянку, калі вось я працую з тэкстамі, таксама можна знайсці і у нашых пісьменнікаў, паэтаў такую беларускую вясковую лаянку, якую яны выкарыстоўваюць у сваіх творах, напрыклад. Гэта нармальна, гэта частка нас. Але калі ты пераносіш гэта ў твор, чаму не? Падзяляць я бы не падзяляла. Высокая, нізкая, просто гэта калі творы там такі больш аўтарскія, тое, што кладзецца, перадаецца, пра народнасць, калі мы кажам, вось лаянка гэта з вуст в уста перадаецца, гэта такая народная штука, а аўтарскі творы гэта аўтарскія творы, і гэта, мне падаецца, кожны разумее. І ўсё ж такі, калі вось вы кажаце, па-першае, чалавек з вышэйшай адукацыяй, культуролог, і вывучае, так вот сур'ёзна вывучае менавіта лаянку. Але навошта? Вот можете патлумачыць, для чаго? Вот вяртаць ці там тлумачыць, паказваць людзям вось гэтыя словы?
Ну, мы шмат сёння, я калі кажу, мы маю на ўвазе беларусаў, шмат размаўляем пра ідэнтычнасць, пра культурнае адраджэнне, пра тое, што будзе з намі там заўтра. Але калі я гляджу на рэакцыю гледачоў у нашых там каналах, то просто ім парой хочацца, каб з імі размаўлялі простай мовай, не павучалі іх, не крыўдзілі, не саромілі за тое, што яны там могуць нешта зрабіць неправільна. А зараз беларуская мова, мне падаецца, такую пражывае сваю прайм-эру, пераходзіць у яе, да? Яна зноў становіцца трэндам, гэта класна, і нават унутры краіны людзі пачынаюць размаўляць на беларускай мове, і трэба гэта вельмі рабіць акуратна, без такіх падзяленняў, бо ёсць ціск з абодвух бакоў, і ўнутры краіны рабіць так, не рабіць так, а так рабіць нельга. І часта можна адчуць такі агрэсіўны месседж, што толькі адна дзяржаўная мова, толькі беларуская мова павінна быць у беларусаў, і людзі баяцца. Вы не згодныя? Не тое, што я не згодна, я просто лічу, што гэта трэба рабіць больш мякка. Без, калі мы бачым, як зараз людзі, яны ўжо і стаміліся, па-першае, ад усіх парад, і баязлівыя сталі пасля 20-го года, і трэба гэта рабіць мякка, акуратна, тады мы можам прыйсці да гэтага адраджэння, і беларуская мова будзе адзінай дзяржаўнай мовай. Я лічу, што так можа быць, але вось зараз нарачыта падзяляць, гэта не той не той шлях, по которому, напрыклад, я іду. У нас у аккаунце ёсць ролікі на абедзвюх мовах, і на расейскай, і на беларускай. Мы размаўляем і распавядаем цікавыя факты. Калі мы, я сама ўсё шукаю, але там каманда часта мне дапамагае у пошуку гэтых фактаў. Вось, такім чынам мы таксама паказваем, што мы не дзелім людзей на беларускамоўных і на расейскамоўных. Але вядзем камунікацыю таксама на двух мовах. Калі нам чалавек піша па-расейску, мы адказваем па-расейску ў каментарах. Калі піша па-беларуску, мы адказваем па-беларуску. І у нас, мы не транслюем негатыў, крацей. Але папулярызуем беларускую мову праз гэтыя вось ролікі. І беларуская лаянка гэта тое, што людзям зразумела, і як паказвае практыка і вялікія прагляды, там у мяне, калі скласці ўсе відосы ва ўсіх соцсетках, гэта там будзе 2-3 мільёны праглядаў, усе часткі я маю на ўвазе, там папулярны, па 450 тысяч собираюць у тыктоку прагляду відосы. Гэта даволі шмат. І там 9 тысяч расшараў можа быць. Это таксама вельмі крута. І людзі пачынаюць успамінаць тое, што ім казала бабуля, тое, што они чулі ў дзяцінстве. Яны проста разумеюць, што гэта пра іх у першую чаргу. Вось, мы ж не толькі, я не толькі пра лаянкі раблю відосы, але ў тым ліку пра іх, але магу там беларусы і секс, там як там выкарыстоўваць беларускія словы менавіта там у рамантычным кантэксце, да? Альбо мы разбіралі палескія словы таксама. Такі розныя напрамкі, розныя цікавыя факты падсвечваем. І людзям гэта адгукаецца, таму што гэта пра іх жыццё. Вось. Вот бачылі, вы думалі, што самы хайп гэта на двух тэмах: секс і забойствы. Аказваецца, яшчэ і лаянкі. Трэцяя тэма, на якой можна праглядаў назбіраць. Крацей, пра лаянкі. У лаянак больш праглядаў, чым на тэму секса. Да, нічога сабе. А калі аб'яднаць? Не, реально больш. Не, я маю на ўвазе сексуальная лаянка. Сексуальная лаянка. Я, бывае, так фліртую з аўдыторыяй, калі пра лаянкі. А можаце зараз вось са мной так пафліртаваць? Шкараць, морда лысая.
Ну, вось, калі я так распавядаю, то да, ёсць такі водгук. У мяне ўжо фан-база ёсць свая нават по гэтых лайн. Ну, не здзіўлены. Маргарыта, я трошечку, можа быць, ну, не тое, што ў бок, але на іншае, але да гэтага мы яшчэ вернемся. Вот тэма беларускай мовы, дакладней, вось вы прагучалі. Зараз пра тое, вы сказалі пра тое, што мы зараз задумваемся, абмяркоўваем тэму ідэнтычнасці, там, адраджэння, вяртання да сваіх, там, можа быць, каранёў, не каранёў, але вось пошуку сваёй нейкай там самасвядомасці, самаідэнтыфікацыі, ўсяго астатняга. Я не адзін раз чуў пра тое, што вось калі будуць добрыя часы, калі там рэжым, там улада не будуць ціснуць, не будзе вось гэтага там ціску, скажем так, расійскага свету, то тады ўсё разбуяе, беларусы там змогуць адчуюць свабоду, і вось гэта беларуская з іх папрэ. Зараз мы гэтага не маем. Зараз мы маем з аднаго боку рэпрэсіі, з другого боку праблемы эміграцыі, з трэцяга боку рускі свет, які не толькі нікуды не знік, а яшчэ больш нахабна прэ на беларусаў. У той жа час, як вы слушна адзначылі, у тых жа самых сацыяльных сетках, у тым жа трэцяе найперш беларускай мовы вельмі шмат. Я кожны дзень у тым жа самым трэцяе натыкаюся на допіс, там што я вырашыў, я вырашыла ад сёння пачаць хаця бы пісаць па-беларуску. Так пры якіх умовах вось гэта беларускасць прачынаецца, вылазіць, прарываецца ў беларусаў? Ну, гэта такое складанае пытанне. Мне падаецца, што у кожнага спрацоўвае там свой гэты унутраны такі сігнал, калі трэба пачаць размаўляць на беларускай мове. Ну, у адных это якраз такі як спосаб супраціву, напрыклад, калі людзям не падабаецца вось усё гэтае прасоўванне расійскай культуры, да, ўнутры Беларусі, і чалавек можа падумаць, так, буду размаўляць на беларускай мове, бо я сябе ідэнтыфіцырую як беларус і хочу паказаць гэта адрозненне, ну, тое, што я вось не такі. У эміграцыі, ну, зразумела, чаму мы пачынаем размаўляць на беларускай мове. Каб зберагчы свае карані, мы адарваныя ад сваёй радзімы, і гэта спосаб вось таксама казаць, што ты беларус, і заставацца, ну, вось, беларусам ўжо па-за межамі сваёй краіны. Але, ну, у кожнага, я кажу, гэта такі свой досвед, і адзінага рэцэпта, калі пачаць размаўляць на мове, няма. Але мне вось не падаецца, што калі ўявіць сабе сітуацыю, што ўсё зараз добра, ўсё квітнее, трава становіцца зелянее там, і дрэвы вышэй там, і ўсё такое, то ўсё роўна павінен прайсці час, пра якую, ну, я казала пра гэта ў пачатку, што трэба мякка размаўляць з аўдыторыяй, з людзьмі, бо калі прынуджаць вось чалавека, ты з завтрашняга дня размаўляеш толькі на беларускай мове і больш ні на якай іншай мове, гэта неправільная палітыка партыі была б, ну, на мой погляд. Гэта ўсё павінна быць паступова, таму што людзі, якія ўсё жыццё размаўлялі на расійскай мове, напрыклад, яны проста не змогуць, нават частка не зразумее. У нас шмат беларусаў не разумеюць беларускую мову, на жаль. І, да, трэба будзе ўводзіць там адукацыйныя праграмы, курсы бясплатныя, да, для людзей унутры краіны, але гэта ўсё, ну, у будучыні. Зараз проста гэта ініцыятыва, ну, яна выходзіць ад кожнага чалавека. Бо, ну, плюс яшчэ мне падабаецца вось гэты тренд на беларускую мову ў соцсетках, пра які вы казалі, і моладзь пачынае размаўляць на беларускай мове, гэта класна, а тренды заўсёды падхопліваюць. Калі нехта там з маладых блогераў пачынае размаўляць на беларускай мове, весці свой TikTok-аккаунт, напрыклад, то ён вакол сябе фарміруе аўдыторыю, якая таксама, ну, хоча быць бліжэй да свайго там куміра і спрабуе размаўляць на мове. А як вот вам бачацца нейкія шляхі, каб ўсё ж такі, ну, гэты працэс больш хуткі станавіўся? Ну, маю на ўвазе, каб зацікаўліваць людзей, нейкіх такіх інфлюэнсераў, там, блогераў, каб яны пераходзілі на беларускую мову. Ну,
Просто то зноў жа складанае пытанне. Як мне падаецца, Ну только тому что пусціць это ўсё, як кажуць, на самацёк, як любяць я казаць разумею. прапаганда про то, ці там чыноўнікі беларускія, Але- тое, што паступова трэба спытаць народ, ці яму патрэбна. Ну народ ніколі не хоча, это ж лішняя праца. ініцыяваць патрэбныя, да, вы пра гэта кажаце. Ну, просто адносіць да беларускай мовы як, ну, да сваёй роднай мовы. Вось ёсць розныя складныя пытанні, не толькі моўныя, але калі мы гэта ўзводзім нейкі абсалют і спецыяльна робім на гэтым акцэнт, што вось яна такая павінна быць, беларуская мова, зараз тут все не так, а просто гэта павінна быць арганічна вельмі. Мягкая, вось вельмі, ну, жорсткі, канешне, прыклад, да, але ну, як працуе прапаганда, добрая прапаганда, вельмі мягка, і ты не разумееш, што гэта прапаганда. Прапаганда роднай мовы таксама можа быць, ну, у добрым кантэксце. Што вось зноў жа праз блогераў, напрыклад, да, праз беларускамоўную рекламу, праз розныя тренды, да, у нас вельмі класна там бренды унутры краіны там прасоўваюць там розныя тренды ў тык-току таксама і выязджаюць якраз таки на беларускай тэме, на беларускай мове часам, і гэта круто. І вось калі вось гэтымі маленькімі крокамі ісці вось так мягка, паступова, без трэба, інакш будзе там всё. Інакш там смерць, гамон, да, то гэта, ну, больш негатыўнай рэакцыі вызаве. Калі вось мягка, вось якраз мы камбінуем зараз две мовы ў аккаунтах, і як паказвае практыка, што людзі пішуць, вось класная, добрая беларуская мова, я там вось жанчына мяне глядзіць, там адна, ёй ужо там пад 50 гадоў, мне здаецца, могу памыляцца, але так па фотаздымках, ну, я не хочу быць эйджыстам нейкім, да, але вось он так піша, вы так добра размаўляеце, такая класная мова у нас, а я не вывучала, вось зараз пачну. І вось нават калі мы там аднаго чалавека ў гэтым пераканаем, вось я пра нашы соцсеткі кажу, што это ўжо перамога. І калі вось кожны там, хто мае нейкі ўплыў, да, пераканае хаця б аднаго чалавека, той чалавек яшчэ пераканае аднаго чалавека, і так вось фарміруецца новы напрамак, новая культура, беларускамоўная культура. Просто я не адзін раз, некалькі разоў чуў такое, вот паглядзіце, якая была рэакцыя беларускага грамадства ў пераважнай большасці на тое, што некалі напрыканцы 80-х гадоў беларускую мову зрабілі адзінай дзяржаўнай. Гэта ж выклікала шок у грамадства. Гэта ж вот як? І сапраўды, вот калі паглядзець, да гэтага часу у галаве у беларусаў ёсць гэты вобраз страшнага пазняка, які ходзіць і ўсіх пагражае, калі не будзеш гаварыць па-беларуску, то чамадан, вакзал, Расія. Ну, гэтага не было. Ну, створаная прапагандай, яна ёсць, і кажуць, а гэта сведчанне таго, што, ну, не патрэбна, ну, не прымае беларускі народ гэтай вашай беларускай мовы. Не, ўсё не прымае, калі паглядзець статыстыку па лічбах, яшчэ там 90-е гады, амаль там палова насельніцтва на беларускай мове размаўляла. Ну, калі глядзець там, якую мову абіралі людзі там пры сацыяльных усіх гэтых апытанках, то там, ну, і нас з кожным годам усё гэта становілася менш адсотак беларускамоўнага насельніцтва, а летам яшчэ ў 90-е гады гэта была амаль палова, потым там 30%, потым 25%, там, і чым мы бліжэй падыходзілі да 2000-х, тым адсотак станавіўся ўсё менш. Але я гэта да таго кажу, што было, і людзі размаўлялі, і амаль палова дзяржавы размаўляла на беларускай мове, і гэта сведчыць аб тым, што калі гэта было, гэта можа стаць нашай новай будучыняй, то бок у нас ужо ёсць такі досвед, пазітыўны досвед. Давайте вернемся да нашай ўсё ж такі самай смакоткі, як кажуць, да лаянкі. Паколькі вы вывучаеце гэтую накірунак, гэтую частку беларускай культуры, якое месца у культуры беларускага народа, звычайнага, простага народа, у фальклоры,
вот ну как бы у жыцці займае лаянка? Ну, па-першае, лаянка гэта інструмент, і я б сказала так, лаянка гэта той момант, калі мова перастае быць ветлівай і становіцца шчырай. Вось, сапраўды так і ёсць, плюс у беларусаў гэта такі сапраўдны маркер, як мы ставімся да чалавека. Але у адрозненне, напрыклад, ад расейскай лаянкі мы там не лезем у ложак, мы не у дрэнным свеце выставляем маці чалавека-апанента, да, там, альбо не пытаемся неяк там яго прынізіць. Усе, ну, шмат лаянак, яны пра тое, што мы падкрэсліваем дрэнныя рысы чалавека, але не проста, ну, то бок, глядзіце, я прыклад прывяду, зараз так будзе прасцей. Напрыклад, узяць, што ж мы... Зараз вось будзе складана. Просто хацелася... Такая будзе пауза на хвіліну. Ну, напрыклад, даже вось задрыпанка. Вось задрыпанка, задрыпанец, да, гэта пра тое, калі чалавек, вось, ён не апратны, ён вельмі брудна выглядае, і не таму, што ён там бедны, а таму, што гэта яго такі стыль жыцця. То бок, ва ўсіх гэтых, ну, Гіцаль, напрыклад, гэта таксама злы чалавек, але ён злы праз тое, што гэта ў яго там, калі там, ну, гісторыю гэтага слова паглядзець, то гэта той, хто здзіраў шкуры з забітай жывёлы, да? Гэта такое, што гэты чалавек злы, таму што ён такія рэчы робіць. Там, ну, потым проста это ўжо перарасло у лаянку. І как бы ёсць заўсёды там падаплёка ў кожнага слова. Мы не можам проста взять і, ну, набрахаць на чалавека, ну, у кожнага слова ёсць свой сэнс, і калі мы яго выкарыстоўваем, мы падкрэсліваем гэта негатыўная рыса чалавека. І ў гэтым уся вось беларуская лаянка. Да, конечно, ёсць яшчэ такія праклёны, якія ў вёсках таксама выкарыстоўвалі часта, але яны, ну, на мой погляд, яны такія безабідныя і, ну, там, каб цябе распартуха ціскала, да, ну, гэта пра тое, калі ты хочаш, каб, ну, чалавек не стрымваў свае газы, напрыклад, у публічных месцах, такіх як царква, да, і, ну, вось, гэта жорстка, да, для беларусаў гэта жорстка, ну, вось, калі кажаш, што беларусы коцікі, ну, гэта можа якраз такі прыклад добры, про тое, што вось мы даже, ну, лаемся по-добраму, як мне падаецца, там, или насяру табе ў руку, у вочы, на галаву, там, или каб ты дупай на свет глядзеў. Гэта тут такое, яно не, ну, не зняважлівае стаўленне чалавека. То бок, няма такога супернегатыву. Можна сказаць, і ты не будзеш гэта ўспрымаць там на свой, ну, до конца сваіх там дзён. Гэта просто сказаў, і гэта адпусціла. Маргарита, ўсё ж такі, глядзіце, але чаму наша вось гэтая лаянка беларуская народная, яна у прынцыпе сышла ад яе, фактычна не выкарыстоўвалі. Нават я прыгадаю, я чалавек таксама, как говорится, раньшего времени, як казаў та сама Паніковскі, і я давёў на вёску да бабулі ездзіў, а это яшчэ за савецкім часам, то бок калі не было вось гэтай такой русіфікацыі апошніх дзесяцігоддзяў пры лукашэнкаўскіх, але я гэтага ўсяго не чуў. Не, ну там часам праскоквала такое вось мясцовае, але зрэдку больш хапала тых же самых вось гэтых расійскіх мацюкоў. Куды яно? Ці яно не адпавядае ўсё ж такі беларускаму характару і менталітэту сучаснага беларуса? Ці, ну, часы мяняюцца, мова мяняецца? Ці вот як вы тлумачыце? Ну, мне падаецца, што размаўляюць. Вось тое ж задрыпанка мне бабуля заўсёды выкарыстоўвала. Не знаю, як у вас, але там ёлупень, задрыпанка. Не, ну ёлупень, задрыпанка, да, ну, это я і мацюкамі нават не лічу. Да, ну. Але гэта ўсё ж такі беларуская лаянка. І
там зноў жа, каб ты дупой на свет глядзеў, гэта такі вясковы выраз даволі ён распаўсюджаны по нашай краіне. Ну, ёсць розныя варыянты ў залежнасці ад рэгіёна, але ўсё ж такі папулярны дастаткова, да? Але калі мы кажам пра вось чаму яна там знікае, ну, зноў жа мы вяртаемся да тэмы гэтага знішчэння, можа быць, мовы той сапраўднай. І вось такі цікавы, да, вось вы запыталі, я зараз інсайт славіла. Можа таму, што вось калі мы перасталі размаўляць на мове, а потым зноў пачалі размаўляць на беларускай мове, то мы ж як вывучаем? Мы вывучаем па кніжках, мы вывучаем там па нейкіх там матэрыялах і гэтак далей. А даволі часта ў матэрыялах і кніжках такога не знойдзеш. Тут уже трэба капацца са слоўнікамі, лезці глыбей. Калі ты ўжо валодаеш лаянкай, напрыклад, альбо такімі выразамі, гэта ўжо кажа, што такі трушны, сапраўдны носьбіт беларускай мовы ўзровень C3, а ўжо не C2, да? Ну, такі самы high level, так скажем. Бо калі мы ўжо адраджаем, да, і тыя, хто зараз пачынае размаўляць на мове, то не заўсёды ты нават знойдзеш гэта ў шырокім доступе. Я вас слухаю, як это вы сказали, інсайт злавіў таксама. У нас просто была неяк размова з выдатнай нашай паэтэсай Ганнай Комар, і яна кажа, што у нас ёсць у нашай вось нават паэтычнай нейкай так вот традыцыі, там ці як это сказаць, шляху беларускай паэзіі такая перарванасць. То бок, вот, а яна таксама з маладых паэтэс, яна кажа, што ну, безумоўна, мы калі вучыліся, мы там ведалі і вывучалі там і Барадуліна, ну вот і ўсіх такіх знакавых паэтаў, кажа, а я не ведала, вучачыся тады, я не ведала, там, скажем, Хадановіча, як паэта такога. То бок, і мы не ведаем, а што там было пісалася ў беларускай літаратуры, ну, апроч там Купалы Коласа у тыя гады, там 20-30-е гады у асноўным. Ёсць такая ж самая перарванасць у палітыцы беларускай. То бок мы не ведаем, што там адбывалася якія-небудзь 80-е, 90-е гады. Не даходзяць. Добры прыклад. У 20-м годзе абуджаныя палітыкі, бабарыканцы умоўныя там прыйшлі і сказалі, мы тут не ведаем, што тут да нас было, у нас увогуле такое адчуванне, што нічога і не было, раз гісторыі перамог няма, а мы зараз вот прыйшлі, мы ўсё зробім. І вот это ўсё пачынаецца з нуля, нібыта. А вот мы зараз адрадзім беларускую мову, беларускую культуру. Я вот зараз вас слухаю, калі вы сказалі, калі мы вывучаем мову наноў, фактычна, у нас атрымалася таксама гэта перарванасць, то бок мы не атрымалі гэтую мову ад бабуль, дзядуль, матуль, мы яе пераважным значных выпадках вывучылі. У інстытуце там, ці там з сябрамі разам, па кнігах, слухаючы, там, скажем, вашыя тиктокі ці нашыя эфіры. А вот гэтая перарванасць, яна дае, ну, нейкую такую, ну, я не ведаю, пасечанасць у мове, ці не? Ну, так, бо самае ж цікавае, яно якраз таки з народа выходзіць. І, ну, калі... Таму я капаюся за людзей, а ім уже данашу ўжо такім простым выглядзе, каб ім было зразумела. Бо гэта таксама ёсць, ну, гэта складаная праца, пасядзець, пакапацца, разабрацца. Людзі таксама гэта могуць самастойна рабіць, у гэтым нічога складанага няма. І дзякуй, што ёсць там чатик GPT зараз, які таксама табе можа, ну, не заўсёды ён праўду скажа, але з платныя версіі добра працуюць, калі ты, напрыклад, пытаешься зразумець, што там за слова, і не заўсёды ты можаш знайсці, да, яго там, напрыклад, тлумачэнне, бо ён такое, ну, дрэўняе, антычнае, да, увайшло там уже все, гэта стала атавізмам, ніхто яго не выкарыстоўвае. А у нас, напрыклад, ну, у міграцыю людзей, у меня няма магчымасці пайсці ў бібліятэку нацыянальную, да, і пакапацца ў архівах. Ну, чтоб я, напрыклад, ну, зрабіла, калі б была б у краіне. Выцягвае дакументацыю таксама. Гэта з адкрытых всякіх
ну, істочнікаў, да, вытасквае. І гэта класна, што можна з гэтым папрацаваць. Але вот зараз вы гэта выцягваеце. Вот мы зараз сказалі пра перарванасць такую. Вашая праца, наколькі яна дапамагае вось гэтыя лакуны перарванасці выпраміць? Таму што, ну, вот я паслухаў, да прыкладу, ваше відэо, дзе вы там нейкую там чарговую знойдзеная вами выраз тлумачыце, і ўсё. І я так, клас, прикольна. Ну і все, і как бы вот паслухаў, і все. Я маю на увазе, наколькі яно у жыццё, у маўленне, у выкарыстанне вяртаецца. Ну, калі глядзець каментары, то людзей нават, это не маё меркаванне, то шмат хто піша, а я гэта вось выкарыстоўваю. Ой, дзякуй вялікі, паспрабую. Ну, там пра секс, вось, калі я зноў вяртацца да тэмы секса, то там начэпнік нікога не зачапіў, да, але вось з лайнкамі прасцей. І людзі вось, яны не проста кажуць, што вось гэта я буду выкарыстоўваць, а гэта не буду выкарыстоўваць, яны нават дзеляцца сваімі лайнкамі, са свайго дзяцінства, і там такія дэбаты парой можна пабачыць. Так, а ў мяне бабуля так казала, а ў мяне так, а вось мы так у сям'і вось гэтае слово ўжываем і дагэтуль. Гэта класна, што вось у такіх нават размовах у каментарах, дзе паміж сабой уже даже нават не са мной людзі размаўляюць, а паміж сабой яны якраз такі знаходзяць гэтае новае слово, якіх я нават там не распавядала ў сваіх відэа. Ну, гэта нармальная з'ява. Вы далі штуршок, а там уже ўсё, пра вас і забыліся, яны там пашлі жыць. Класна, то бок яны там могуць нечага падчапіць клёвага, і мне падаецца, што чалавечы мозг працуе такім чынам, што ты ў адзін момант гэта узгадаеш і раз выкарыстаў, два выкарыстаў, потом уже гэта частка твайго жыцця стала. Ну, вот вы асабіста што ўжываеце з лаянкі? Ну, я ўвогуле рэдка вельмі выкарыстоўваю мацюкі. Вось, але, ну, гамон гэта маё любімае. Ну, так. Ну, слухайце, гамон, тоже мне лаянку знайшлі. Гэта частка беларускай мовы. Я ўвогуле ж кажу, што я такі больш мяккі чалавек, но... Што яшчэ? Ну, вот, да прыкладу. Жабін клунак. Вось мне падабаецца, таксама знайшла гэтае слово. Жабін клунак? Да. Што гэта азначае? Гэта такі, першапачатковы сэнс, да, але, ну, гэта калі такі чалавек, ён расплыўшыся, тоўсты, все такое, а я яго выкарыстоўваю ўсё інакш. Мяне іншае... Я могу просто ругнуцца, што гэта замест гамон. Хаця гэта, ну, адносіцца да асобы. Гэта яго трэба выкарыстоўваць да асобы нейкай. А мне, ну, просто падабаецца. Ну, я вось могу так ругнуцца. Вось такая я адрэнная, ну, у двукосіка людзяць. Ну, насамрэч, ну, я мала выкарыстоўваю мацюкі ў сваім асабістым жыцці. Добра, вот уявім сабе сітуацыю. Ну, вот як звычайна, там, ну, часам здараецца, ідзеш там, локтем аб нечым, там, галавой там аб нешта ударыўся. Першае, што, ой, бля, вот што сказаць наўзамен, каб ўсё ж таки быў беларускі натуральны такі глыбінны адпаведнік? Складанае пытанне. Ну, вось так я... Цяжка, бо у нас в асноўным гэта на кагосьці напраўлена. Усе словы, яны на кагосьці напраўлены. Альбо ты кагосьці праклінаеш, альбо ты падкрэсліваеш нейкія моманты ў чалавека. Вось. Ну, мне зноў жа лезь толькі там, ну, гамон, гэта сам зусім ужо ўсё дрэнна. Ну, мы зразумелі, гэта ваше любімае слово, да? Да, но... Так... Ну, вот якім словам беларусы вось сваю вось такую імгненную рэакцыю на нешта вот такое непрыемнае выказвалі? Добра, я зразумеў, такого сходу няма, гэта вам заданне... Я падумаю, і мне будзе цікава зрабіць пра гэта ролик, я пашукаю. Нават сабе трэба зараз галочку паставіць у галаве, вось вы мяне так, да...
крыху. Ну тому что зразумела там ацэньваючы там дзеянні чалавека там Да, ці да, там да. що-нибудь ты можаш там падумаўшы там выказаць там ці сабе там що-нибудь там каб цябе там як там пярдуха там Распярдуха, да. Да, я распярду подумала, насамрэч а цікава, вот калі ну. это вот так вот раптоўна нешта там раз здарылась такая імгненная рэакцыя ну вот яна ж заўсёды нешта ёсць ты нешта такая у палякаў заўсёды мы ведаем что это якая адзіная рэакцыя на ўсе Ну, такі карацей, у беларусу таксама было слова курча у некаторых рэгіёнах яны выкарыстоўвалі то бок ёсць гэта слова у беларускай варыяцыі як у палякаў то бок выкарыстоўвалі наше гэтае слово курча ну нормально тоже курка водна курва гэтыя вось формы слова яны таксама былі асабліва на мяжы Польшчы беларусі беларусы выкарыстоўвалі гэтае слово калі вось паглядзець яшчэ одно любимое беларусамі у тым ліку слова але вот беларускі адпаведнік вот это вот жанчына лёгкіх паводзінаў это вот як бы было зараз шлёндра нецалкаваная Ого гэта вось якраз таки можна сказаць пра дзяўчыну якая сабе вельмі так паводзіць не вельмі добра але вось у вёсках так маглі пра дзяўчыну казаць якая просто такая несумленная не гэта не заўжды было што там гуляе абы дзе абы з кім але просто такая лёгкая і не думаем пра заўтрашні дзень таксама пра так маглі сказаць бабулькі розныя але вось да шлёндра калі чтоб нас не абвінавацілі ў сексізме пра мужикоў вот якіх-нибудь не вельмі добрых там ці якіх там я не ведаю там негаспадарлівых там ці злобных ці яшчэ якіх-нибудь ну просто вот выраз які б вам падабаецца вот якім бы вы хацелі там мужчыну які вот ну вам нешта дрэннае зрабіў ці які вот нешта які вам не падабаецца як бы вы на яго сказалі не падабаецца ну зноў жа ёсць розныя словы але вось ну ёлупень ну гэта такі база ну база да база шкараць маё любімае шкараць мардалысая гэта таксама ну вось не падабаецца он табе ну што ты яшчэ скажаш Што яшчэ? Ну, можа, такая свіня не абскурана. Гэта вось такі, ну вельмі да яго ставішся, да. Проста у вёсках раней, калі там перад тым, як, калі забівалі свінню, да, іх же потом там чысцілі, смалілі, да. Смалілі, і вось калі яна яшчэ не абскурана, вось гэта такая брудная, такі вось свінота, да. Слухайте, трэба вам выдаваць кніжку. Слухайте, Маргарыта, ўсё ж таки, калі аналізаваць вось тыя словы, тыя выразы, якія вы ўжо там праглядзелі, знайшлі, памятаеце па дзяцінстве, карацей кажучы, як высохло, вот, аналізуючы іх, як бы вы сказалі, характар беларускага народа, як яны апісваюць, ці як яны, можа быць, адпавядаюць яму. Так, чуючы вот гэтыя словы, вот вы б сказалі, гэта чалавек вось такі, ці, скажем, гэта народ такі, этнас такі. Апісанне. Ну, вось людзі нават пішуць у каментарах, што, беларусы нават ругацца, лаяцца нармальна не умеюць, да. У нас усё па-добраму, мне кажется, придумаю некое там злобное слово, я думаю, нават злобное там злобное, складана нагадаць, бо у нас ось такі лаянкі, яны, мне падаецца, яны мілыя, яны класныя, яны адлюстроўваюць наш тэмперамент, што мы быстро адыходзім, мы не злапамятны народ. Пры гэтым ёсць у нас нешта такое. Якое? Хітрынка. Не злапамятныя ў тым сэнсе, што адпомшчу і забуду, да? Такое, да. Паляцела на паветра, там, накінулі, і ўсё. Яно там, карацей, да. Не жорсткія мы.
Вось А наколькі это добра, на ваш погляд? часам мне падаецца, што можна было б быць больш жорсткімі, але калі гэта тычыцца вось нас як нацыі, калі трэба адстойваць свае правы, змагацца за сваю ідэнтычнасць, то да, мы павінны быць больш жорсткімі і не цярпець нейкія моманты. Гэта показала ўжо гісторыя наша новая, да, што адбывалася з намі там 5 гадоў таму назад. Каб мы абаранялі больш з большай жорсткасцю сваё. То як яны могуць адстаяць сваё, абараніць сваё, дамагчыся свайго, калі ў іх нават лаянкі нармальнай няма? Да нармальная гэта лаянка, просто я наадварот лічу, што зараз мы модна хадзіць да псіхолагаў, да, і быць такімі нетаксічнымі экалагічнымі людзьмі, і калі ты не выкарыстоўваеш такія жорсткія маніпуляцыі, а можаш данесці сваю думку пры дапамозе там не такіх балючых словаў, як там у іншых моваў мацюкі, да, то гэта сведчыць пра цябе як пра чалавека больш адукаванага, больш сумленнага і псіхалагічна прапрацаванага, да? Што вось ты не выкарыстоўваеш гэта ўсё дрэннае самае супраць чалавека. Але вось мы ізноўку вяртаемся ўсё ж такі, калі разважаць пра нейкае будучыню, калі мы думаем пра тое, што нам трэба вярнуць сабе сваю краіну, нам трэба адстаяць свой гонар і годнасці, нам трэба ўсё ж такі у гэтыя складаныя часы, можа быць гатовымі да, я не ведаю, да крыві, да сілавога сцэнару, да паўстання. Кастусь Каліноўскі ж не здарма сказаў там ўсё ж такі. Але ж не абавязкова ў гэтай моманты выкарыстоўваць мацюкі. А як без іх? Ёсць у нас... Не можам же мы такія коцікі, такія мягенькія, хорошенькія, без мацюкоў сядзець і вастрыць косы. Ёсць же баявыя песні, баявы кліч, там тое, што натхняе, напрыклад. Таго ж там Кастуся Каліноўскага, да, калі мы там пачытаем вершы там, пагоня, гэта вось вершы Богдановича, да, гэта таксама вельмі сур'ёзны тэкст. І ён не паказвае, што мы коцікі. Але ты адчуваеш гэтую сілу сапраўдную беларускую. Дарэчы, мы неяк разважалі з кінематаграфістамі на тэму таго, што у нас не хапае нейкай такой пэўнай міфілагізацыі. Нема у кінематографе беларускіх нашых ці пра беларусаў такіх стужак, кшталту «Храбрае сердце», каб паказаць, якія мы тут можам паўстання, вось такое народнае. І калі б уявім сабе, ёсць магчымасць, мы дайшлі да таго, дыаспара сабрала некалькі мільёнаў і хоча зняць фільм пра паўстанне Кастуся Каліноўскага. Свой з такім са сваім сваім героем. І вас запрашаюць кансультантам, каб дапамагчы прапісаць дыялогі паміж паўстанцамі. Што б вы дадалі? Па-першае, я б рыхтавалася да гэтага. Зараз я складана штосьці дадаць, бо гэта... Але як вы лічыце, ці патрэбна дадаваць, скажем, у нас фільм мастацкі. Чаму не? Просто ёсць мастацкія выразы. Я з імі меней працую, чым з народнымі, але гэта гэта іншае. Але народнасць, у такую стужку вы б дадалі гэтай народнасці, аўтэнтычнасці такой, у тым ліку з лаянкамі. Трэба глядзець на сцэнар, якія там дыялогі якраз такі прапісаныя, бо паміж кім і кім арганічна гэта будзе выглядаць ці не. Але калі гаворка ідзе пра вайну, то часам бывае месца, як вы правільна заўважылі, і лаянкі ў тым ліку, бо без гэтага не абысціся. А ёсць падзел на мужчынскую і жаночую лаянкі? Ёсць падзел, да каго адрасаваны
тыя ці іншыя словы. Ну то бок няма такого, что вот такое, скажем, выраз, жанчына яго ні ў якім разе не скажа. Ці там для мужчыны сказаць вось гэтае, ну гэта неяк так вось так, ну умоўна па-жаночы гучыць. Ну не, такога прям падзялення няма. Мне падаецца, што яна такая універсальна дастатковая. Ёсць выразы, якія там могуць адрасоўвацца жанчыне альбо мужчыне, але што вось жанчына не можа гэта сказаць, альбо мужчына гэта не можа сказаць, такога няма. Все можна казаць. Ось мы зноў вяртаемся, гэта тут раўнаправе было у чыстым выглядзе. Калі казаць пра ўсё ж такі тое, што мы хочам пабудаваць якое грамадства. Ну, мы ж усе марым там пра нейкую там прасунутае, адукаванае, мы ж там думаем, вон там касмічныя караблі бараздзят, мы там уже там калонію беларускую на Марсе можа быць пабудаваць, і лаянка нам там патрэбна? Лаянка гэта проста частка культуры. Ну, класна, калі ты гэта ведаеш. Будзем шчырымі, калі ты гэтага не ведаеш, ну, ты не станеш ад гэтага там больш горшым чалавекам, альбо ну, не памрэш карацей. Гэта такі проста інструмент, які можна выкарыстоўваць ну, без то бок ты можаш яго выкарыстоўваць замест нейкай там іншай лаянкі там ад суседзяў панабраўшыся, да? А вось гэта тваё родное. Але калі ты гэта не ведаеш, ну, свет не остановіцца ад гэтага. Але просто я хочу сказаць, што ну, класна і вось гэты момант таксама падсвечваць, бо гэта яно ёсць у кожным з нас. І вось калі там пра Марс, пра будучыню, ну вось такія вось мы беларусы, да, можна, чаму не. І вот тут вот трошечку пра сучаснасць, таму што некалі, калі зашла размова пра фальклор, пра вот некае там адраджэнне, што мне сказалі, слухайце, ну фальклор, это ж вот этот вот нафталін, які, ну конечно там ён ляжыць у сундуку бабушкіным, там прыемна часам дастаць, паглядзець і ўсё такое, но не на кожны ж дзень. На што потым мне, скажем, тая ж самая Вераніка Круглова з Крыві сказала, гэта глеючы, што з гэтым нафталінам зрабіць, калі яго зрабіць і падаць, апрацаваць і падаць сучасна, то гэта будзе цікава, і пад гэта будуць і айцішнікі, выбачайце, танчыць, і касмічныя караблі лётаць. Калі мы кажам пра вось ўсё ж такі, ну, сказаць, адаптацыю да сённяшняга часа, нейкіх традыцый, нейкіх такіх вось таго, што было некалі. С лаянкай як? Вот просто возьмем тое, што было, і как бы дададзім да сённяшняга часу, ці оно таксама адаптуецца неяк? Ну, канешне, гэта можна адаптаваць, але я ж такі не лінгвіст, каб заяўляць, што вось гэтыя новыя словы мы зараз выкарыстоўваем, да? Гэта таксама альбо ну, праца такая складаная, калі вось гэта ўсё лінгвістычна разбіраць і пераносіць на сучаснасць, альбо гэта, як любая іншая лаянка, нараджаецца ўжо у людзей. Вось мне падабаецца, ну гэта не зусім лаянка, але вось я вывучыла недавно слова на адной там сустрэчы, якое выкарыстоўваюць, мне падаецца, беларускамоўныя зумеры, да, я могу памыляцца, але вось жорсцік. Типа такі, ну ты жорсцік, такі жорсткі чалавек там, да, или што ты робіш, ну ты жорсцік. То бок, умоўна кажучы, как бы наватвор такі, да. Да, наватвор. І гэта, ну, тычыцца лаянкі, бо гэта ўсё ж прыдумляецца людзьмі, прыдумлялася людзьмі. І думаю, што калі вось гэта адраджэнне, яно адбудзецца, ну, абавязкова адбудзецца, мы ўсе гэта верым. Ну і лаянка таксама, ей будзе месца сваё у гэтым нашым ідэальным свеце, калі яна трансфармуецца, ну, то бок можна нешта ўзяць і адаптаваць уже пад запрос, ну, бягучы запрос грамадства, чалавек, беларусаў.
Ведаеце, што вот я раптам так падумаў, зараз вот будуць глядзець нашу праграму, где мы так міла разважаем там про мову, про лаянку, дзесьці про мацюкі, там вот так усміхаемся, а нам скажуць: зараз вот там палітвязні, рэпрэсіі, вайна і гэтак далей, а яны тут пра нейкую лаянку. Ці час і ці месца да гэтага? Да, заўсёды час і месца. Нават вось калі ўзяць другую сусветную вайну, і ну, самы такі дрэнныя прыклады гета. І калі ты чытаеш і кажаш там, першыя здаліся тыя людзі, там я пра габрэяў кажу зараз, хто верыў, што хутка ўсё скончыцца, там другімі здаліся тыя, хто страціў гэтую веру, і выжылі толькі тыя, хто проста працягваў сваё жыццё. І калі мы размаўляем на такія бытавыя рэчы, мы працягваем наша жыццё, мы працягваем жыць. Мы ведаем, у якім свеце мы жывём, ведаем кантэкст, мы салідарны, спачуваем, да, у нас ёсць гэтая салідарнасць беларуская, яна нікуды не дзелася, але калі думаць толькі пра барацьбу, ты перастаеш жыць, а вось гэта якраз такі адраджэнне, яно павінна застацца часткай для простага жыцця у кожнага з нас. Вось тады ўсё будзе добра. Што б вы адказалі на пытанне, калі от кажуць, што зараз нас, ну, я кажу пра тую частку беларускага грамадства, якая была вымушана з'ехаць з краіны, якая ўжо колькі гадоў знаходіцца ў эміграцыі, і кажуць пра тое, што ну, вот, мы разумеем, што нам зараз тут давядзецца жыць у гэтым грамадстве. У нас ёсць тут свае праблемы, свае пытанні, ну, нам трэба гэтым займацца. На што нам гэта беларуская мова? На што нам гэтыя думкі пра как бы быць у беларускай павесцы, у інфапавесцы? Ну ладно, можа быць, лаянка дзесьці там і спатрэбіцца, але астатняе ўсё как бы не. Ну вось лаянка якраз такі складаней, чым, напрыклад, з мастацкай літаратуры, мне падаецца, што ў першую чаргу будуць яе захоўваць, старацца там нейкія творы і перадаваць гэта сваім дзецям, там, да, казкі, таго ж Караткевіча, Коласа, ну, Купалу, Богдановича і гэтак далей. Але калі казаць вось зноў... А ўвогуле пра беларускасць, ну вот навошта яе вот простым людзям? Таму што калі мы лічым сябе сумленнымі людзьмі, ну вось я зараз буду... It's my opinion, of course, это моя асабістая думка, што асабліва ў эміграцыі, ну, ты сябе адчуваеш часта адарваным ад сваёй радзімы, сваіх каранёў, там родных, ты вельмі сумуеш. І вось мова якраз такі, культура, гэта тое, што дазваляе табе трымацца і ну, рухацца далей. Бо як бы да нас добра не ставіліся там у розных краінах, дзе б мы не жылі, там Грузія, Польшча, Літва, Амерыка, Германія і шмат розных краін, мы там, ну, каб колькі б мы там моваў не вывучылі, мы іншых моваў, я не пра беларускую зараз, мы ўсё роўна не будзем там сваімі. Как, ну, асіміляцыя не будзе на тым узроўні, каб вось мы сталі на 100% там немцам, ці палякам, ці літоўцам, да, мы ўсё роўна застаемся беларусамі. Але калі беларус у іншай краіне, да, і ён і не, напрыклад, і не паляк, да, і не ведае беларускай мовы, хто ён тады? Гэта ўжо пытанне такой самаідэнтыфікацыі. Калі чалавек сумленны, ты яго сабе задаеш кожны дзень. А хто я такі? І вось мова, культура — гэта тое, што адказвае на твоё пытанне. Вось я беларус, мне павінна гэта ведаць, каб зберагчы тое, што вось у мяне засталося. Мне там, я не змагу вярнуцца дадому, але вось гэта я змагу зберагчы і ўзрасціць у сябе. Ну вот я найперш займаюся такой палітычнай журналістыкай, палітычныя эфіры, і часам как бы сустракаю каментары у нашым чаце, калі пішуць: ай, вы ўвогуле как бы ўжо там не разумееце, што тут у нас у Беларусі адбываецца, вы тут ужо не адчуваеце нас, вы страцілі сувязь з зямлёй і гэтак далей. У вас можа быць сітуацыя іншая, асабліва калі ўсё ж таки гэта такое, ведаеце,
блізкае, народнае, там тая ж самая відэо, якія вы записываеце там про лаянку там і ўсё астатняе такое. Наколькі ўсё ж такі нават вот у вас ёсць ці няма адчування, што вось гэты падзел на, умоўна кажучы, з'ехаўшых і застаўшыхся ён ёсць, наколькі мы мяняемся і наколькі мы ўжо на сёння па вот выніку гэтых там умоўных 5 гадоў, ну у кагосьці больш, у кагосьці менш, але па выніку гэтых гадоў мы ўжо розныя абсалютна часткі. Гэта гледзяш на якія тэмы размаўляць. Вось калі казаць пра нашы каналы, мы асэнсавана абралі такі шлях, такі tone of voice, мы яго змянілі, зрабілі яго больш мяккім для таго, каб размаўляць з беларусамі ўнутры краіны ў першую чаргу. Мы ўсё ж такі медыа з менскай ДНК, як я лічу, да, з культурнай такой. І мы транслюем гэта, вось, як я ўжо казала на пачатку, вельмі мякка, без навучання. Мы не хацім кагосьці там улічыць у чымсьці. Мы проста распавядаем тое, што, па-першае, нам падаецца цікавым. Не заўсёды пападаем, не заўсёды. У нас таксама ёсць тэмы, з якімі мы не выстрельваем, і яны такія прыходзяць міма. Але нам казалі, што клас, яно можа спрацаваць. Не, такое то таксама бывае. Але вось простыя рэчы адгукаюцца ў сэрцах беларусаў. І калі ты бачыш, што ёсць такі канект, там, альбо ты нават не лаянкі, вось, ну, ты падсвечваеш гісторыю грушаўкі, напрыклад, да, альбо гісторыю каменнай горкі, там, ці распавядаеш пра курасоўшчыну, ці распавядаеш пра нефармальны рух там у 70-х годах у Менску, у Беларусі у цэлым, да, і все, і ты, ну, там людзі пішуць такі клас, вось, а я тут жыў, там, цікава, я не ведаў, да, вось, да, курганы былі там в гэтай частцы Менска, прикольна, гэта класна, і мы не кажам, што там, да, вось трэба так рабіць, так не рабі, і вось, падаецца, вось у такім спосабе размовы мы бліжэй становімся адзін да аднаго. Мы не падзяляем сябе ад тых людзей, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Але да, я разумею, пра што вы кажаце, часам, ну, ты забываеш уже сам, што пасля чалюскінцаў там маскоўская ідзе, да, і гэта вось сціраецца, і гэта ўжо такі маркер. Не, ну гэта-то да, але наколькі ўсё ж такі, на ваш погляд, вот мы з часам мяняемся і становімся адрознымі адзін ад аднаго. Вот гэтыя две часткі падзеленага беларускага грамадства, потому что мы ўсё ж такі, у нас розныя выклікі перад намі стаяць, ну, да, а гэтыя выклікі нас по-рознаму мяняюць. І наколькі мы вот разыходзімся, і ці можа быць так, што мы настолькі разыдземся яшчэ праз які год, 2-5, што потом вот эта сустрэча на Буге, яна не будзе такой раз, і две часткі сышліся як две шесцёркі. Ну да, гэта будзе вельмі складаны працэс. Гэта не будзе так, мне падаецца, полюбоўна вырашацца. У першыя вось гэтыя моманты сутыкнення дзвюх частак беларускага народа, да, хаця мы ўсе, ну, гэта не хацелася падзяляць, але ўсё ж такі мне падаецца, што часам гэта адчуваецца. То бок то, што для нас зараз непрымальна, напрыклад, там паехаць у Расію, там каму, ну, я кажу, калі б можна паехаць у Расію, мы паехалі па Расію, мы б не паехалі, таму што у нас прынцыпы свае. Ну, вайна ідзе, якая Расія, да? А частка беларусаў, напрыклад, они там не дрэнныя людзі, все з імі там добра. Але вось, ну, паехаць адпачыць у Піцер на выходныя, да, і ты разумееш, ну, як ты паехаў у Піцер? А што тут такого? Што тут такого? Ну, все, і пропасть просто вось. І ты не разумееш, ну, пра што дальше размаўляць з чалавекам. Хаця, ну, чалавек класны, добры, і хочацца ў такія моманты, бо у цябе так ужо кола знаёмых стала значна менш, ну, просто апускаць гэтыя моманты і не размаўляць пра іх, каб не страціць ужо там. Ну, я разумееце, пра што я кажу. Гэта вельмі складана, але ў нас гэта больш востра адчуваецца, ну, яны ў гэтым асяроддзі жывуць,
ёсць такі, хто працягвае там гэта не прымаць, але частка беларусаў, там славянскі базатак норм, поеду, все забылі уже, чаму не? Ну, как бы, розна ёсць. І вось мне просто я зараз звяртаюся да спецыялісткі па беларускай лаянцы. Уявім сабе сітуацыю. Громка гучыць заўсёды. Уявім сабе сітуацыю. Рэжым там зваліўся, муры рухнулі, у нас ёсць магчымасць, мы сядаем на гэтыя цягнікі перамогі, пра якія нам Чалы любіў расказваць. І такія раз да Брэста. І мы з вами такія наперадзе там. Глядзіце, беларусы, якую мы вам тут нацыянальную ідэю сфармулявалі. Там Лявон Артурович следам з новым альбомам, там Лябедька з новым праектам Канстытуцыі, там яшчэ там хто-небудзь там з якімі-небудзь эканамічнымі рэформамі, праграмамі. А беларусы такія стаяць з таго боку, з цыгарэткай. Ведаеце што? Вот дзе вы там іх там это ідэі свае фармулявалі, канстытуцыі пісалі, ідзіце туды, і што хочаце там з імі і рабіце, не трэба нас вучыць. І тут выходзіць спецыялістка па лаянцы і такая на эмоцыях, што б вы там сказалі, якое? Як то не Беларусі? У мяне просто большая частка аўдыторыі думае, што я ў Менску записываю відос, реально. Я зараз шчыра кажу, што такі... Так, ты з імі прыехала? Ну, так, вот это вот иди сюды, ты ж наша, ты ж там вот это все гады была у Менску. Ну, сур'ёзна, большая частка, ну, думае, што там палова. Калі я вось гэты відос записываю, все думаюць, што я внутри краіны іх записываю. Ну, добра, і вы такая, Маргарита, там паміж мной і Чалым, так раз, і пайшлі тихонечко, і сталі, і тоже такая... На нас глядзіце. А мне што параіце сказаць? Вот в эмоцыях вот я пачуў такія словы про тое, што валіў сваю Варшаву со сваімі там 4 кніжкамі нацыянальнай ідэі. І я такі, ах вы! Што сказаць? Як вы эмоцыі свае выказаць, не будзем говорить вылаецца. Ну, можна ж прыфармаць сказаць, што вы дупай на свет глядзіце. Расплюшыце вочы свае. Люди добрыя. Давайте. Вот. Не глядзіце на свет дупамі сваімі. Карацей кажучы, Маргарита, завяршаючы нашу праграму, нацыянальная ідэя ад Маргарыты Прохарчык гучыць як? Рабі нечаканае, рабі немагчымае, тады пераможаш. Пусці мне, что-то мне это нагадае. Гэта цытата, канешне, гэта не мае словы, але я заўсёды сабе гэта кажу ўжо апошнія 3 гады. Кожны дзень раблю нечаканае, раблю тое, што лічу правільным, і вось тое, галоўнае яшчэ дадаць хачу, да, вось калі вы жывеце са сваімі прынцыпамі, ну, ніколі не пытайцеся іх мяняць. Таму што гэта фарміруе вас як чалавека. Вось. І нашы прынцыпы могуць нас прывесці да вялікіх зменаў, пераменаў у Беларусі. Вот так вот. Рабіце нечаканае і не здраджвайце сваім прынцыпам. І у дужках не глядзіце на свет дупай. Дзякуй вялікі. Маргарита Прохарчык, і у якасці падзякі за ўдзел у нашай праграме вось гэтая кніжка для вас ад Еўрарадыё, праграмы Ідэя Х і мяне асабіста. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы ўсім, жыве Беларусь. Ну і самі ўсе чулі ўсё астатняе. Дзякуй вялікі.